Вітаю всіх на канале Монеты банкноты Рэспублікі Беларусь. У сённяшнім відэааглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 1 копейкі узору 2009 года літоўская чаканка. Гэта у нас першы чаканка 1 копейкі. Брак у нас знаходзіцца па рэверсу. Вось такія цікавыя расколы штэмпелю. Раз, тут вот ідзе сюды раскольчык і вось тут яшчэ. Такія бракі купляць да сваёй калекцыі. Хто знайдзе, можа звярнуцца да мяне, магу набыць у вас гэты брак або нейкія падобныя бракі. Давайте разглядзім аверс. Тут мы пабачым яшчэ старую літоўскую чаканку. Такія бракі уже ў абрачэнні наўряд ці вы знайдзеце, но падобныя можна знайсці яшчэ іншай чаканкі. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!